Усім привітання. Каля мікрофона Наташа Круша. На гэтым тыдні я працягваю расказваць вам пра сучасныя цуды свету. Петра – гэта старажытны горад Прывід, высечаны ў ружовых скалах. Веліч і маштабы гэтага рукатворнага помніка дзівяць сучаснага чалавека. Да нашых дзён дажылі далёка не ўсе старажытныя пабудовы Петры, але тыя, што былі высечаны ў скалах, захаваліся ў першапачатковым выглядзе. Убачыць гэтыя дзіўныя будынкі, пазнаёміцца з мясцовымі жыхарамі, дакрануцца да старажытных. Для гэтага вандроўцы і едуць у Петру. З тых часоў, як горад прыйшоў у заняпад, і аж да 19 стагоддзя пра Петру нічога не было чуваць, а еўрапейцы лічылі яго міфічным горадам на кшталт Атлантыды. Але ў 1812 годзе малады навуковец Іаган Людвік Бургхард пракраўся ў горад і адкрыў яго для свету. У Петры абавязкова трэба прайсці праз вузкі каньён Сік і ўбачыць старажытную сістэму водазабеспячэння. Уразіцца пры гажосцю 42-метровай скарбніцы Эль-Хазне з яе пышнымі калоннамі. Можна прайсціся таксама да высокага ахвярніка і вялізнага амфітэатра, шэрагі ў якім умела высечаныя старажытнымі каменерэзамі, або наведаць Малую Петру і падняцца на Ат-Дэй, дзе на краі велізарнай тэрасы стаіць манастыр, помнік пабудовы першага стагоддзя. Па вечарах перад скарбніцай Эль-Хазне запальваюць свечкі, і ў святле агнёў старажытны горад становіцца таємнічым і чароўным. На гэтым у мяне ўсё. Да сустрэчы ў наступным падарожжы.